Нічого собі, який у нас тут шурум-бурум. А ви не бачили, хто його тут устроїв? Ні? Шкода. Я просто в гостях був і так само не бачив. А я ж треба прибратися. А мені одному не хочеться. О, пойду покличу кого-нибудь на допомогу. Ну, Буслик. Ой, привитание, деточки, мои любые кветочки. Ай-ой-очки, это что за непорядок? Малые покинули, а сами сбегли, горезы некуды. И что робить? Нават куфар нема куды поставить. Пойду покличу свавольников, няхай прибираются. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Привітання, сябри. Ні, ну ви бачили. Ну я, відомо, цілий день тут гуляв, і читав, і гарбату пив, і малював. Ось на столі некілька лишніх речів і назбиралося. Але ні Буслик, ні дядуля Добродій самі прибиратися не захотіли. Навіть, починать не стали. А я на гэта так разлічваў. Добра, зараз што-небудзь іншае придумаю. Ой-ой-ой. Ну что ж, з усімі паразмаўляў, ніхто гэтага непарадку не рабіў і нават не бачыў. Толькі вось Топа мне на званок не адказаў. Таму, хутчэй за ўсё, гэта ягоны хлап справа. Я дзень прыбіраць не хачу, але, напэўна, прыйдзецца. Не чапай! Ай! Што, не чапаць? Нічога не чапай! Прывітанне, Топа. А навошта ты пад сталом сядзеў? І чаму нічога нельга чапаць? Салют, Буслик! З-пад стола сачу, каб мае рэчы на сваіх месцах заставаліся. На одну хвілінку адвярнуўся. А ты тут со сваёй любоўю да парадку. Ты тут же просто необходно перебраться. Гляди, цацки, фарбы, нават обгортки от цукерок. Все перемешку. Перед глядачами соромно. І нічога не соромно, не выдумляй. Калі б гэта проста быў шурум-бурум, тады вядома. А тут усё ляжыць так, як трэба, і там, дзе трэба. Во. А кому трэба? Мне трэба. Тут усё, што можа неадкладна спатрэбіцца. Вось захачу памаляваць. Вунь, фарбы. А захочешь подсилковаться, протягнешь лапу и з'їсти цукерку чиперник? Ты пачинаеш мою тэорыю разумець. Ну, цукерак, здаецца, ўжо не засталося, але пернік, магчыма, яшчэ недзе на стале і можна знайсці. А дзе навошта? Як навошта? А калі я фарбамі запэцкаюся і мне спатрэбіцца пераапрануцца? Топа! Я зразумеў, сапраўды гэта зручна. Толькі тут яшчэ шмат чаго не хапае. Ну, чаго гэта, напрыклад? Ну, вось цацак малавата, і гульняў настольных. Трэба прынесці яшчэ лото, даміно, шашкі з шахматамі. Але пачакай, Буслик, ты думаеш, на стале для гэтага ўсяго хопіць месца? Да нічога, як-небудзь размесцім. Хара атрымаецца, вядома, вялізная, але больш ні за чым нікуды хадзіць не трэба будзе. Топа, гэта геніяльна! Ты так лічыш? Безумоўна, гэта ж сапраўднае адкрыццё. Усім дзеткам пра гэта неабходна даведацца, каб яны бралі з цябе прыклад. Опа! Ім таксама будзе зручна. Добрый вечер, деточки. И кому гэта тут зручно? Мне здаецца, тут зусім нязручна. Нават куфар няма куды поставить. Прывітанне, дядуля Добродей. Добрый вечер. Дядулечка, вы куфар поставьте сбоку аккуратненько и не сварыцеся, бо наш Топа зрабіў сапраўднае адкрыццё.
Открытие? О, что за открытие? Як размяшчаць рэчы на столе. О, і вы лічыце, што зараз на столе ўсё ляжыць зручна? Ну так, але толькі яшчэ не ўсё, што трэба. Я зараз збегаю і астатняе прынясу. І тады усё будзе так, як трэба. О, каму трэба? Мне, гаспадару ўсіх гэтых рэчаў. А вось яно што. Хай усё разам перад вачыма і ляжыць. Тады нічога ніколі шукаць не прыйдзецца. Думаю, усім дзеткам трэба пра гэты спосаб даведацца. І прыбірацца тады ніколі не спатрэбіцца. Ну, добра, давайте праверым, наколькі гэта зручна. Топачка, дай мне, калі ласка, твою любимую книгу казак. Я яе почитаю вам на ноч, як і абяцаў. Хвіліначку. Ага. Недзе тут я яе бачыў. Буслік, шукай. Я шукаю. Вось яна! Ай-ай-ай-ай-ай-ай! Топочка, ты там як? Не Ой. побіўся? Ой, не. Ой-ой-очки! Ой, амаль што не пабіўся, зато я кніжку знаю. Ой, гэта добра, што знайшоў. Але ты ўсё зараз будзеш так шукаць? Спачатку са стола сабе на галаву, ды на падлогу скідаваць, а потым ужо разбірацца? Ой. Топочка, сапраўды, гэта не вельмі зручна. А яшчэ, сябры мае, на гэты стол павінны прынесці свае рэчы ўсе астатнія жыхары калыханачнай краіны. Сапраўды. Ага. Я на свае ўпрыгажэнні і сукенкі, Цёма навуковыя прылады, Нестар альбомы з фотаздымкамі феечка. Не. Усё, што ты, Буслік, пералічыў, тут ну ніяк не змесціцца. Не змесціцца. А павінна змясціцца. Гэта ж агульны стол для ўсіх. Прабач, Топачка, але знайсці ў такім непарадку штосьці цяжка. Значыць, гэта зусім не так, як трэба. Ды разумею я. Але мне так не хацелася прыбірацца. Вось я і прыдумаў гэты хітрык. Ой, прабачце мяне, калі ласка. Ну што ж рабіць, прабачаем. Прабачай. Ага. Ну, вы тады мульцік з дзеткамі паглядзіце, а я тут усё прыбяру. А мы табе дапаможам. Мы ж сябры. Так, дзядулечка? Чаму ж не дапамагчы? Рабіць любую справу разам весялей? А для вас, дзетачкі, куфэрак чароўны, зрабі ласку, пакажы чароўную казку. Ось. Ну вось, і парадак навесці паспелі, і казку паглядзелі. І вы, сябры, не забывайцеся бацькам дапамагаць, у сваіх пакойчыках прыбіраць. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Час мыць тварыкі, чысціць зубкі, ды ў ложачкі бегчы. І глядзець самыя цудоўныя сны. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрелки.
мамы тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.